Што вядома пра сакрэтную модную планёрку Лукашэнкі, якія праблемы прызнае адна былая міністарка і як жыве іншая? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Паказ высокай моды для Лукашэнкі. Сёння ён сабраў Раду бяспекі, але нечакана чыноўнікі і людзі ў пагонах займаліся не толькі пытаннямі абароны. Лукашэнку ў яго блізкаму колу паказалі новую форму беларускіх вайскоўцаў, выстраіўшы цэлую шэрэнгу манекенаў. Лукашенко, само сабою, не пакінуў гэта без каментароў. И выдерживают все наши... Ну и дешевле, наверное. 1,5 раза дешевле. И не промыкаемо. Так точно. Для военнослужащих женщин предлагаем, товарищ президент, ввести платье летнее на летний период и шляпу вместо вот кепки. В повседневной форме одежды также более комфортно в летний период. Завтра. Прошла Ну, если на танцы ходить, то да. Што ж тычыцца непасрэдна нарады, то тут не абышлося і без дробнай хлусні. Ну, ці Лукашенко па сваёй старой і вельмі зручнай звычцы забыўся пра ўласныя словы. На сённяшняй сустрэчы ён запэўніў, што ніколі нікому не пагражаў, але гэта няпраўда. Амаль год таму ён адкрыта пагражаў, не кажучы каму, але ж з кантэксту зразумела, што захаду. Не испытывайте наше славянское терпение и свою судьбу. Сейчас стало модно говорить про центры принятия решений. Так вот, координаты этих центров нам до миллиметра известны. И позавчера они четко и ясно определены и утверждены мною на военных картах. Што ж тычыцца цяперашняй працы над канцэпцыяй нацыянальнай бяспекі, то беларусам нічога цікавага не раскажуць. Усе падрабязнасці будуць засакрэчаныя. Концепция национальной безопасности – это публичный документ. Мы солидно изучили его, на диалоговых площадках рассмотрели, а потом утвердили на ВНС. Но в развитии этой концепции, она и есть концепция, это в основном направление, общая теория, нужны конкретные нормативно-правовые акты, которые будут ее конкретизировать и приземлять. Эти документы являются составной частью, неотъемлемой частью, но по сложившейся практике они носят закрытый, секретный характер. Пакуль жа толькі вядома, што ўлады збіраюцца вымяраць рызыкі ў сферы палітычнай бяспекі. Пра гэта расказаў дзяржаўны сакратар Рады бяспекі генерал-лейтэнант Александр Вальфовіч. У тым ліку будуць мерыць і давер беларусаў да Лукашэнкі, і давер да чыноўнікаў і гэтак далей. Праўда, якім чынам будуць праходзіць гэтыя замеры, пакуль невядома. Як жыве чыноўніца, якая стала арт-аб'ектам, а таксама сказала, што беспрацоўныя беларусы з голаду не памруць. Калі коратка, то вельмі няблага. Гаворка тут ідзе пра Марыяну Шчоткіну, ураджэнку расійскага Мурманска, якая перабралася ў Беларусь і зрабіла бліскучую кар'еру пры Лукашэнку. Шчоткіна пачынала з настаўніцы фізікі ў звычайнай школе. Пасля стала дырэктаркай, затым перайшла ў Мінадукацыі, ну і ў выніку з 9 па 16 гады займала крэсла міністра працы. Гэта пры Шчоткінай увялі падатак на дармаедаў і прымусілі іх аплачваць камуналку па падвышаных тарыфах. Гэта пры Шчоткінай беларусам паднялі пенсійны ўзрост, прычым менавіта па той схеме, якую прапаноўвала чыноўніца. Ну і гэта Шчоткіна казала, што беларусы, якія не маюць працы, з голаду не памруць. Прычым варта адзначыць, што калі яна гаварыла такое, дапамога дзяржавы для беспрацоўных складала менш за $20 на месяц. Але Шчоткіна лічыла, што гэта дастаткова і была катэгарычна супраць павелічэння выплат. У выніку ўсіх сваіх подзвігаў яна нават стала арт-аб'ектам. У Мінску з'явілася графіці з выявай чыноўніцы і надпісам «Гэта я, аўтар падатку для беспрацоўных», а сцяна з малюнкам на нейкі час атрымала вядомасць як «Сцяна Шчоткінай». Цяпер чыноўніцы 65 гадоў, і яна займае няпыльную пасаду пры саюзнай дзяржаве Расіі і Беларусі. Тыпу і праца, але па факце ганаровая пенсія. У медыа Шчоткіна таксама ўжо трапляе рэдка. Карацей, тыповая старасць адданага лукашэнкаўца. Але ж журналісты партала «Зеркала» не забыліся пра былую міністарку і разам з Белполам паглядзелі, якой маёмасцю валодае Шчоткіна і яе муж. Аказалася, што ў 18 годзе Мар'яна Шчоткіна пабудавала дом у дарагім сталічным катэджным пасёлку Вяснянка. Непадалёк увесь колер лукашэнкаўскай эліты. У тым жа пасёлку маюць дамы бізнесовец Александр Шакуцін, тэнісістка Вікторыя Азаренка, экс-кіраўніца Нацбанка Надзея Ермакова, заслужаны артыст Анатоль Ярмоленка, трэнер і бізнесовец Сяргей Цяцерын, які апошнім часам паўсюль суправаджае Лукашэнку. Агульная плошча катэджа Шчоткінай складае
складае амаль 360 квадратаў. У доме ёсць склеп, тэраса і лазня. На мужа чыноўніцы Сергея Шчоткіна зарэгістраваная 90-метровая трохпакаёўка ў панельным доме ў раёне метро Кунцаўшчына. Кватэры меншай плошчы ў тым жа доме сёння прадаюцца па 110 тысяч даляраў. Што ж тычыцца аўто, то паводле звестак на лета 21 года транспарт меў толькі муж Шчоткінай. Аўтамабіль патрыятычны. Гэта беларуска-кітайскі красовер Geely Atlas 19 года выпуску. Сёння ў Беларусі такая машына з двухгадовым прабегам каштуе ў раёне 20 тысяч даляраў. Усё добра і ў сына чыноўніцы, і ў яго жонкі. Сын валодае трохпакаёвай кватэрай каля спорткомплекса Арена Сіці, а яго жонка і адпаведна нявестка Шчоткінай мае кватэру на 2 пакоі ў самым цэнтры сталіцы, у легендарных варотах Мінска. Дарэчы, іншая былая міністарка працы таксама адзначылася. Цяпер ужо дэпутатка Ірына Касцевіч падняла вельмі важную тэму. Чыноўніца адкрыта прызнала, цытата: «Беларускай пенсіі недастаткова, каб захаваць узровень жыцця, падарожнічаць, займацца хобі і атрымліваць асалоду ад жыцця з унукамі». Канец цытаты. Тут, само сабою, узнікае пытанне да былой міністаркі. Дык а хто ў гэтым ва ўсім вінаваты? Але ладна, бо тут адказ і так усім зразумелы. Цікавей працяг думак Касцевіч. Каб выправіць сітуацыю, яна прапануе беларусам афармляць страхоўку на дадатковую пенсію. Гэта калі работнік сплачвае некалькі працэнтаў ад зарплаты яшчэ і ў страховую кампанію, каб пасля атрымаць даплату да пенсіі. І вось тут, як бы лагічная думка чыноўніцы, яскрава падсвечвае вельмі паказальныя хібы беларускай сістэмы, бо беларусы афармляюць такія пенсійныя страхоўкі вельмі неахвотна. На іх падпісалася менш за 1% ад працоўнага насельніцтва. Прычыны гэтага вельмі банальныя. Па-першае, людзі папросту не вераць у захаванасць сваіх зберажэнняў, бо такія страхоўкі афармляюцца толькі ў рублях. А што бывае з беларускай валютай кожныя 5-10 гадоў, усе выдатна ведаюць. Ну і плюс людзі ў прынцыпе не давяраюць дзяржаве, якая вельмі любіць праз нейкі час радыкальна змяніць правілы гульні. У выніку беларусы выбіраюць капеечку тут і цяпер, а не рубль, які калі-небудзь, і тое не факт, што дадуць. Другі момант крыецца ў працягласці жыцця, бо сярэдні беларускі мужчына жыве ўсяго толькі 64 гады, то бок на пенсіі ён праводзіць год, а затым памірае. І вось тут узнікае пытанне, а на чорта тады яму тая страхоўка. Жанчыны жывуць даўжэй, прыкладна 78 гадоў, але і зарабляюць, як правіла, менш. Усе гэтыя моманты з'явіліся далёка не сёння, але ж і Лукашенка і яго чыноўнікі упарта заплюшчваюць вочы і не хочуць звяртаць на іх увагу. Але чаму? Магчыма, таму, што не ведаюць, што рабіць, а магчыма, таму, што і не хочуць. Таму дададзім яшчэ адно пытанне ад сябе. Калі за 30 гадоў улады аднаго чалавека беларусы так і не навучыліся давяраць дзяржаве нават у такіх драбніцах, то як гэта назваць, калі не поўны правал? Адказ на гэтае пытанне пакінем адкрытым. Таксама сёння Лукашенка падпісаў новы загад. У Беларусі ствараюць спецыяльную групу, якая будзе займацца кантролем дзейнасці Акадэміі навук. Кіраваць групай будзе старшыня лукашэнкаўскай палітычна-фінансавай паліцыі, кіраўнік дзяржкантролю Васіль Герасімаў. Чакаецца, што будуць правяраць даследаванні вучоных, іх карысць, практычнае выкарыстанне і распрацоўкі імпартазамяшчэння. Затым даклады з вынікамі і заўвагамі будуць накіроўвацца асабіста Лукашэнку. Калі не спраўляюцца вайскоўцы, то за справу бяруцца вяскоўцы. Польскія фермеры вырашылі дапамагчы памежнікам у іх барацьбе з нелегальнай міграцыяй з тэрыторыі Беларусі, але ж яны не будуць лавіць ці затрымліваць непажаданых гасцей. Каб спыніць мігрантаў, фермеры разліваюць уздоўж польскай мяжы свінны гной. Яны мяркуюць, што большая частка мігрантаў, якія спрабуюць трапіць у Польшчу з Беларусі, вызнаюць іслам. А ў гэтай рэлігіі свіня лічыцца нячыстай жывёлай. Карацей, разлік польскіх фермераў на тое, што прававерныя мусульмане натыкнуцца на такі антыісламісцкі бар'ер і далей не пойдуць. Сумны фінал трагічнай гісторыяй. На выхадных у Калінкавічах мужчына залез на слуп лініі электраперадач і атрымаў мацнейшы удар токам і цяжкія апёкі. Яшчэ жывога яго забрала хуткая, але ж цяпер стала вядома, што выратаваць небараку не змаглі. Ён сканаў у бальніцы. Што стала прычынай бяды, пакуль высвятляецца. Па адной з версій, гэта магло быць самагубства пасля сваркі з каханай. Дзікая гісторыя адбылася ў Наваполацку. Пачалося ўсё як святкаванне, але скончылася міліцыяй і хуткай. На вечарыне, якую юнакі зладзілі ў кватэры аднаго са сваіх сяброў, пачалася бойка, і ў выніку адзін з маладзёнаў быў збіты да непрытомнага стану. Хто пазваніў у міліцыю, невядома, але неўзабаве на свята завіталі сілавікі. Але ж падлеткі вырашылі іх не пускаць. Яны не толькі не адкрылі дзверы, а пачалі яшчэ барыкадаваць уваход. Адзін з падлеткаў вырашыў не чакаць, калі выламаюць дзверы, і паспрабаваў
збегчы. Ён выскачыў з акна, аднак падзенне было неўдалым і малады чалавек зламаў хрыбетнік. У выніку, акрамя міліцыі, на вечарыну прыехала яшчэ і хуткая. Пацярпелага юнака забралі ў бальніцу, а яго сяброў чакаюць іншыя праблемы. Міліцыя ўсё ж уламілася ў кватэру і застала там кучу п'яных падлеткаў. Цяпер разборкі будуць і з імі, і з іх бацькамі. Сумная лічба. 4 гады таму затрымалі Віктара і Эдуарда Бабарыкаў, і больш на волю яны так і не выйшлі. Віктара Бабарыку асудзілі на 14 гадоў калоній, а яго сына Эдуарда на 8. Інфармацыі ад іх і пра іх амаль не даходзіць на волю. Віктара Бабарыку трымаюць у папраўчай калоніі нумар 1 Новаполацка, якую называюць адной з самых суровых. З ім нельга кантактаваць іншым зняволеным, а сам палітык перанёс сур'ёзныя праблемы са здароўем. Як мінімум двойчы Бабарыку старэйшага вазілі з калоніі ў бальніцу. Таксама было ўжо некалькі пацверджанняў пра тое, што як мінімум аднойчы Віктар Бабарыка быў моцна збіты за кратамі. Яго сын Эдуард сядзіць у бабруйскай калоніі нумар 2, і цяпер яго чакае яшчэ адна крымінальная справа па стандартным для палітвязняў артыкуле за непадпарадкаванне адміністрацыі калоніі. У сваім апошнім слове на судзе, добра разумеючы, што прысуд будзе жорсткім, а тэрмін вялікім, Віктар Бабарыка сказаў: «Мне не сорамна за сваё жыццё». І ён меў рацыю. Сорамна ў гэтай жудаснай гісторыі павінна быць зусім іншым людзям, і ўсе мы добра ведаем, каму канкрэтна. Сёння ухваляеш Лукашэнку і рэпрэсіі, а заўтра едзеш адпачываць у Еўропу. Вось так жыве прапагандыстка газеты СБ «Беларусь сегодня» Юліана Леанович. Звычайна яна робіць інтэрв'ю са сваімі калегамі па прапагандзе, абмяркоўвае харызму Лукашэнкі 20-й год і падкрэслівае, які правільны выбар зрабілі тыя, хто падтрымаў лукашэнкаўскі рэжым. Асаблівай увагі заслугоўвае размова Леанович з нявесткай Лукашэнкі Ганнай Сялук пасля таго, як свёкар уручыў той спецыяльную прэмію. Тут Леанович ужо не шкадавала слоў пахвалы і эпітэтаў, якія цешылі самалюбства новаяўленай паэткі. Але цяпер дзяўчына вырашыла зрабіць перапынак у расповедах аб правільным патрыятызме. У сваіх сацыяльных сетках Юліана посціць здымкі з Рыма і радасна распавядае пра піцу, апіроль, труфельную пасту і ідэальны тырамісу. А таксама выкладае фота з Ватыкана, куды яна хадзіла на так званую аўдыенцыю, паглядзець і паслухаць папу рымскага. Але чаму Леанович пацягнула на такі варожы, па словах Лукашэнкі, захад, зразумела не вельмі. Магчыма, яна робіць высновы і наступны раз паедзе адпачываць у Белавежскую пушчу, дзе пабывае на аўдыенцыі ў беларускага Дзеда Мароза. Гродзенскі заапарк пахваліўся новымі жыхарамі. Гэта 2 джайраны, японскі журавель, аліўудскія канадскія казаркі, а таксама гусі-суханосы і цэлы шэраг рэптылій. У тым ліку сіняязыкі сцынк, такая аўстралійская яшчарка і яшчэ зусім маленькая шэрая горная каралеўская змяя. У заапарку адзначылі, што джайраны і японскі журавель з'явіліся тут упершыню. Калі што, джайраны — гэта невялікія газелі, якіх вельмі рэдка можна ўбачыць у заапарку, бо яны занадта палахлівыя і асцярожныя. Утрымліваць у няволі іх вельмі цяжка. Аднак гродзенскія спецыялісты спадзяюцца стварыць усе неабходныя ўмовы для іх утрымання. Вось такія навіны аўторка. Падпісвайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.